Шановне господарство, вітаю! З вами Євген і проект про баскетбол по-беларуску. Сёлетняе постсезонне ўжо пераваліла за свой экватар, а гэта значыць, што прыйшоў час распавесці вам, як прайшлі паўфіналы канферэнцый у NBA. І пачнем з усходу. Ну што, пагналі! Змагацца з найлепшай, хай і не зусім харызматычнай камандай лігі – гэта складана. Яшчэ складаней, калі ў тваім актыве да гэтага усяго адна перамога ў серыі плэй-оф за апошні 31 год. Ну, калі не лічыць той перыяд, калі ў цябе ў камандзе быў адзін з найлепшых гульцоў у баскетбол за ўсю яго гісторыю. А яшчэ больш складана, калі траўмы забіраюць у і так андэрдога яго найлепшых гульцоў. Кліўленд яшчэ па ходу першага раунду плэй-оф згубіў праз траўму аднаго са сваіх лідараў, галоўнага вялікага каманды Джарэда Алена, які быў не толькі сапраўдным гаспадаром пад сваім кальцом, але і вельмі добра збіраў падборы пад чужым. Праз яго адсутнасць Селтикс рабілі амаль на 9 падбораў і 2 блокшоты ў сярэднім за гульню больш за Кэўс. Ды і агулам было заўважна, што каманда з Агайо аддала ўсе моцы дзеля таго, каб перамагчы Арланда. Як памятаеце, іхняя серыя была адзінай у першым раўндзе плэй-оф, якая расцягнулася на ўсе 7 матчаў. Гэта прывяло ў тым ліку да таго, што падчас гэтага супрацьстаяння з Бостонам таксама не вытрымаў і зламаўся другі лідар Кэўс, галоўны рухавік атакі Донаван Мітчел. І не проста зламаўся, а зламаўся ў адзін з самых важлівых момантаў пры ліку 2-1 у серыі. Ну, вы разумееце, да чаго я вяду. Пасля гэтага не засталося тых, хто здолеў бы аказаць Бостону супраціў. Кельты паўтарылі вынік першага раунду, выйгралі серыю з лікам 4-1 і пакрочылі ў фінал канферэнцыі. А Кэўс паехалі дадому адпачываць і прымаць даволі дзіўныя рашэнні. Але пра іх у іншым выпуску. Першыя 2 матчы серыі можна смела называць імём Джэйлена Брансона. У першай гульні ён адзін набраў траціну ўсіх ачкоў сваёй каманды – 43, зрабіўшыся пры гэтым 4-тым гульцом у гісторыі плэй-оф NBA, які набіраў як мінімум 40 ачкоў у 4 і больш матчах запар. А на пачатку другога матчу ён атрымаў траўму стапы, прапусціў усю другую чвэрць, але павярнуўся ў другой палове, набраў у ёй 24 ачкі і дапамог Нью-Йорку павесці ў серыі з лікам 2-0. Але ж яшчэ пасля гэтых 2 матчаў Нікс згубілі праз траўмы даволі важлівага для іх у гэтым сезоне форварда Оджы Анунобі і запаснога цэнтравога Мітчела Робінсона. Ды і траўма Брансона не магла прайсці бясследна. У трэцяй гульні, якая, дарэчы, агулам была падобная на Арэлі, Джэйлен смазаў лічы вырашальны трохачковы кідок на роўны лік за 13 секунд да канца матчу. А ў чацвёртай ён увогуле нават не дабраўся да лічбы ў 20 ачкоў за гульню. А Пейсерс яшчэ і камандна глядзеліся лепей. Напрыклад, у чацвёртай гульні
яны пераўзышлі свайго суперніка па асістах амаль у 2 разы. Як вынік, 2 перамогі Індыяны і роўны лік у серыі 2-2. Паўнейшы правал Пейсерс у гульні пад кальцом, асабліва пад сваім, на мой погляд, зрабіўся асноўнай прычынай іхняй паразы ў 5-й гульні. Нью-Йорк не проста зрабіў на 24 падборы больш. Індыяна яшчэ і дазволіла ім зарабіць 20 падбораў у атацы. Яшчэ і Брансон крыху ўзнавіўся і набраў ужо звыклыя для сябе ў гэтым постсезоне 44 ачкі. Але Пейсерс не збіраліся капітуляваць. Узровень іх канцэнтрацыі быў настолькі высокім, што ніводзін з гульцоў стартавай 5-кі не дазволіў сваёй рэалізацыі кідкоў апусціцца ніжэй за 50% у 6-м матчы. Плюс яны зрабілі працу над памылкамі і гэтым разам перайгралі Нікс па падборах. А яшчэ ізноў напомнілі ўсім, што нездарма з'яўляюцца найлепшай пасуючай камандай гэтага сезону, і зноў пераўзышоўшы Нью-Йорк па асістах у гэтым матчы амаль у 2 разы. 7-й матч. 7-й матч, на які лідараў Нью-Йорка проста не хапіла. І прычым не хапіла не іх жадання ці майстэрства, а не хапіла рэсурсу іхніх целаў. Больш узроставыя Джуліус Рэндл і Баян Богданович траўмаваліся яшчэ падчас рэгулярнага сезону. Оджы Анунобі і Мітчел Робінсон згубіліся на пачатку гэтай серыі. Джош Харт, якога галоўны трэнер Нікс Том Цібада у гэтым плэй-оф трымаў за раба на галерах. Так, у гэтай серыі Харт без замен адгуляў першыя 2,5 матчы, упершыню сеўшы на лаву запасных адпачыць толькі ў сярэдзіне 3-й чвэрці 3-й гульні. Дык вось, Джош Харт напрыканцы 6-го матчу таксама атрымаў траўму – цягліт жывата. І да ўсяго гэтага галоўная зорка Нью-Йорка, а можа і плэй-оф агулам, Джейлен Брансон, у 3-й чвэрці гэтага вырашальнага 7-га матчу зламаў руку. We think this is where Jalen Brunson, the left hand coming out, hitting the knee of Halliburton, or we think that that's perhaps where the fractured hand happened. As you heard the report from Lisa Salters. Толькі ўсяго вышэй сказанага было б больш, чым дастаткова даволі маладой і энергічнай індыяне для перамогі. А яны яшчэ ўзялі і ўсталявалі рэкорд NBA па дакладнасці ў гульні плэй-оф. 67,1% рэалізацыі кідкоў на каманду. Перамога Пейсерс 130-109 у матчы і перамога 4-3 у серыі. А палова складу Нікс едзе на рэабілітацыю ў лякарню. Вось так нам сталі вядомыя удзельнікі фіналу ўсходняй канферэнцыі. А пра тое, як прайшлі паўфіналы на захадзе, я распавяду вам у наступным відэа. А з вами быў Яўген і праект пра баскетбол па-беларуску. Чакайце наступнага выпуска, падпісвайцеся на соцсеткі праекта, глядзіце плэй-оф NBA і хай будзе баскетбол!